Итак, сябры, прывітанне ўсім, з вами зноўку Янка. На календары сёння 14 лютага і гэта ўжо 14 відэа за гэты месяц. Нагадаю, што 1 лютага я распачаў марафон. Кожны дзень новае кароткае відэа ў мае сацыяльныя сеткі і гэты марафон будзе доўжыцца да канца лютага. То бок за люты месяц я здыму і выкладам 28 кароткіх відэа ў TikTok, у Instagram і таксама ў YouTube Shorts. Для чаго гэты марафон? Гэта больш такі эксперымент, як алгарытмы адрэагуюць на тое, што аўтар выкладае кожны дзень па новаму відэа. І вось сёння ўжо палова гэтага чэленджа. Што хочацца сказаць, што ў TikToku даволі файна відэа набіраюць прагляды, чаго, на жаль, не скажаш пра Instagram, таму што нават у YouTube Shorts, дзе я не вельмі актыўнічаў, таксама ідуць нейкія прагляды і людзі неяк рэагуюць у каментарах на мае кароткія відэа. Можна падвесці такі ўжо трошачкі вынік наперадзе і удакладніць тое, што да алгарытмы TikToka любяць актыўных аўтараў, алгарытмы Instagrama і як прасоўваюцца Reels відэа, пакуль мне не зразумелыя. У YouTube Shorts усё даволі стабільна, я калісьці вёў YouTube канал з доўгімі відэа пра тэхналогіі. У прынцыпе, алгарытмы YouTube за столькі гадоў працы ўжо адпрацаваны настолькі, што нават праблем не ўзнікае ў YouTube Shorts. Тым аўтарам, якія толькі пачынаюць весці свае сацыяльныя сеткі, магу параіць толькі адно, гэта загадзя наздымоўваць як мага больш шмат відэа, распісваць контент-планы і выкладаць гэтыя відэа. У TikTok, калі будзеш выкладаць кожны дзень відэа, будзе прырост і праглядаў і падпісчыкаў. Наконт Instagrama пакуль нічога сказаць не магу. А пры канцы відэа хочу сказаць, што эксперымент, працяжнік марафон, ён працягваецца, будзем сачыць далей, што па лічбам будзе змяняцца. Таксама нагадваю, што мяне ёсць тэлеграм-канал, на які вам варта падпісацца, у ім усё самае цікавае. Гэта быў Янка, да сустрэч у новым відэа.